Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. У эфире новины час мясцовы, студии Олеся Ушакова и галоўнае сёння. Няма на свете чалавека бліжэй і даражэй. Абласное свято, прымеркаванае да Дня маці, адбылося ў Палацы культуры горада Маладзечна. У перапісе насельніцтва паводле звестак на 14 кастрычніка прынялі ўдзел больш за 2 мільёны беларусаў. Перамогі будуць. У Маладзечне адкрыўся трэці этап спартакіяды саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Няма на свеце чалавека бліжэй і даражэй. Абласное свято, прымеркаванае да Дня маці, адбылося ў Палацы культуры горада Маладзечна. Кіраўніцтва вобласці і раёна, дэпутаты ушанавалі жанчын, чые дзеці сваімі высокімі дасягненнямі і перамогамі ў вучобе, спорце і творчасці праслаўляюць меншчыну. Падрабязней у наступным сюжэце. Дзень маці ў Беларусі адзначаецца як сапраўднае агульнае свята. На дзяржаўным узроўні падтрымліваецца простая ісціна. Клопат пра маці павінен быць абавязковым і штодзённым. Больш за 800 матуль з цэнтральнага рэгіёна прыехалі на абласное свята ў Маладзечна, а напярэдадні кіраўніцтва меншчыны было прынята рашэнне. Абласное мерапрыемства да Дня маці кожны год будзе праводзіцца ў Маладзечне. Наши мамы выполняют не только роль материнства, они сегодня и выполняют роль и руководят где-то на производстве, работают. И сегодня считаю, что женщина-мама – это действительно гордость нации, и она заслуживает только хороших и добрых слов похвалы. У рамках урачыстасці на пляцоўцы каля Палаца культуры арганізаваны парад калясак лепшых сем'яў Міншчыны, а ў фае прайшоў конкурс на самы прыгожы торт. Усе раёны Мінскай вобласці прадставілі кулінарныя шэдэўры. Іх сваімі клапатлівымі рукамі з матчынай любоўю выпякалі жанчыны цэнтральнага рэгіёна. Ласавацца дэсертамі будуць дзеці, абдзеленыя матулінай ласкай. После конкурса эти торты будут отправлены в детские дома. Детям-сиротам, дети, которые сегодня не имеют родителей, но частичка материнской любви придет в их дом для того, чтобы скрасить их жизнь. Сегодня на этом празднике мы чествуем всех женщин-матерей. Хотим сказать им спасибо. Спасибо за их нелегкий труд, за их нелегкую ношу, семейную ношу, за то, что они делают на работе, за то, что они любят нашу Родину, за то, что они делают на мире. Мама в современном обществе, ее роль очень велика. Она сегодня координирует свой семейный бюджет, а следовательно, она направляет и деток своих на правильный жизненный путь. И по кирпичику, благодаря маминому влиянию, мы строим наше гуманное, красивое государство. Мама. Першае слово, цяпло і спакой. Першыя урокі дабрыні і цярпімасці. Сёння на галоўнай сцэне Маладзечншчыны сабраліся матулі, чые любячыя сэрцы, надзейны жыццёвы маяк для сыноў і дочак. Лепшая ўзнагарода для маці – поспех яе дзяцей. У прысутных жанчын такія высокія ўзнагароды ўжо ёсць, і імі па праву варта ганарыцца. За плённую працу, узорнае выхаванне дзяцей, актыўнае садзейнічанне развіццю іх талентаў ушанавалі лепшых жанчын вобласці. Моей дочери 17 лет. На ее профессию выбор я не влияла, она выбрала ее сама. Ей понравилось, она сходила, и вот в течение уже 5 лет она занимается спортом. Ой, достижений у нее очень много. Но вот последнее, которое в сентябре было 2019 года, это проходил чемпионат мира в городе Саратово в России, и она мне стала чемпионкой мира. У нас 3 мальчиков, старшему 8, среднему 6 и младшему мальчику 5 лет. Мы вместе с мужем уже 10 лет, и именно счастье мамы – это большая семья. И семья должна быть обязательно полной, и когда много детей – это много счастья. Так же, как и много заботы и каких-то переживаний, но тем не менее счастья гораздо больше. И знаете, мне кажется, за большими семьями, многодетными будущее нашей страны. Мацярынства – самая складаная прафесія на свеце. Як бы хутка не змяніўся свет, матчыны пачуцці і любоў назаўсёды застануцца нязменнымі. А таму цаніць сваіх матуль, клапаціцца пра іх – абавязак кожнага сына і дочкі. Олеся Ушакова, Александр Еўскі, Дмитрий Кондратюк, МКТБ. У перапісе насельніцтва паводле звестак на 14 кастрычніка ўзялі ўдзел больш за 2 мільёны беларусаў, паведамілі ў Нацыянальным статыстычным камітэце. Запоўнілі анкету онлайн ад агульнай колькасці тых, што перапісаліся, 39%. На першым этапе перапісу можна запоўніць апытальныя лісты самастойна ў інтэрнэце, на стацыянарным участку ці нават на сваім працоўным месцы, калі арганізацыя выкарыстоўвае магчымасці мабільных участкаў.
Для онлайн-перапісу выделены перыяд до 18 кастрычніка. Параллельно працуюць мобильные стационарные участки по заявках организаций. Пераписчики выйдут по адресах проживания респондентов 21 кастрычніка. Одна з галоўных задач перапісу – даведацца максимально докладную колькасць насельніцтва краіны. Мікрааўтобус «Мерседес-Бенц Спринтер» у Маладзечне збіў 26-гадовага пешахода, які пераходзіў праезжую частку дарогі на чырвоны сігнал светлафора на вуліцы Вялікіх Гасцініц вечарам 13 кастрычніка. Пацярпелы дастаўлены ў бальніцу. Па словах начальніка аддзела дзяржаўтаінспекцыі Маладзечынскага РАУС, здарэнне адбылося ўвечары на скрыжаванні вуліц Вялікіх Гасцініц Касманаўтаў і Францішка Скарыны. Мікрааўтобус ехаў з боку Мінска ў накірунку Смаргоні. Устаноўлена, што 26-гадовы пешаход пераходзіў дарогу на чырвоны сігнал светлафора. Было бачна, што малады чалавек знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Хуткая дапамога адвезла хлопца ў бальніцу. Там яму аказалі медыцынскую дапамогу і адпусцілі дадому. Па факце дарожна-транспартнага здарэння праводзіцца праверка. Восеньская уборка на Меншыне праходзіць месячнік па добраўпарадкаванні населеных пунктаў. Жыхары гарадоў вёсак збіраюць апалае лісце на прыдамавых тэрыторыях, у парках даглядаюць за кветнікамі. У восеньскі перыяд гэта штодзённая праца. Апалае лісце паўсюль. Сёння уборка тэрыторыі – аснова для падтрымання парадку на зямлі ў зімовы перыяд. Як правіла, непрыбранае апалае лісце надае тэрыторыям безгаспадарчы і недагледжаны выгляд на працягу ўсёй зімы. Таму яшчэ да першага снегу варта навесці належны парадак на тэрыторыях населеных пунктаў, арганізацый і прадпрыемстваў, індывідуальных домаўладанняў і прылеглых да іх тэрыторыях. У вясну неабходна будзе абнавіць фасады будынкаў, лаўкі, дэкаратыўныя канструкцыі ў месцах масавага знаходжання людзей. Моладзь за бяспеку час года вызначила і назва яркай падзеі «Восеньскі баль». Мерапрыемства прайшло ў рамках шырокамаштабнай акцыі. Удзельнікамі сталі актывісты раённага аддзялення Беларускага маладзёжнага грамадскага аб'яднання вартавальнікаў пажарных і работнікі аддзела па надзвычайных сітуацыях. У акцыі, што ахапіла ўсе пласты насельніцтва, задзейнічаны сродкі масавай інфармацыі. Цяпер МНС і актывісты грамадскага аб'яднання выязджаюць забаўляльнай і навучальнай праграмай у школы. Адной з такіх стала гімназія нумар 10. Тут супрацоўнікі Маладзечынскага гранц падрыхтавалі сапраўднае свята школьнікам. Арганізавалі інтэрактыўныя пляцоўкі, пазнаёмілі з дзейнасцю сваёй структуры, прэзентавалі часопіс «Юный выратавальник». Я считаю, что данное мероприятие помогает учащимся формировать позицию безопасного поведения в обществе, сохранять и любить природу, доброжелательно относиться к окружающим и любить людей. Супрацоўнікі гранц ладзяць флешмобы на школьнай тэрыторыі, пажарныя дэманструюць спецтэхніку, экіпіроўкі і прыёмы працы з абсталяваннем, якое прымяняецца пры тушэнні пажараў. А на першых этапах акцыі аказвалася дабрачынная дапамога асобным катэгорыям грамадзян у нарыхтоўцы дроў і уборцы тэрыторый. Перамогі абавязкова будуць. У Маладзечне адкрыўся трэці этап спартакіяды саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі для дзяцей і юнацтва. А перад гэтым школьнікі і студэнты спаборнічалі ў Дзмітраве і Брэсце. Саюзная спартакіяда праводзіцца з 2003 года. Яе заснавальнікі парламенtsкі сход Беларусі і Расіі і пастаянны камітэт саюзнай дзяржавы. Тэму працягне наш карэспандэнт. Свята спорту і здароўя для дзяцей сельскіх школаў у розныя гады сустракалі Москва і Мінск, Магілёў і Варонеж, Новополоцк і Волгоград. Сёлета эстафету прыняў наш горад. 230 школьнікаў з розных рэгіёнаў Беларусі і Расіі прыехалі ў Маладзечна, каб выявіць лепшых па баскетболу, плаванню і настольным тэнісе. Спартакіяда – гэта выдатная магчымасць развіваць і ўмацоўваць сяброўскія сувязі паміж юнымі спартсменамі, гарадамі, муніцыпалітэтамі, раёнамі і, вядома ж, брацкімі народамі краін-суседак. Для российских и белорусских ребят это мероприятие станет настоящим праздником спорта, дружбы и взаимопонимания. Позволит им продемонстрировать свои таланты и откроет дорогу к новым спортивным вершинам. Желаю всем участникам спартакиады, школьников, захватывающих состязаний, высоких результатов, интересных встреч и отличного настроения. Министр спорта Российской Федерации Павел Анатольевич Колобков. Адкрыццё спартакіяды адбылося ў знакавым месцы Маладзечна для помніка загінуўшым жыхарам і вызваліцелям горада. Гірлянда памяці ад беларускіх і расійскіх спартсменаў і ганаровых гасцей форума ускладваецца на гранітныя пліты абеліска. А запаленыя лампадкі ад 32 каманд удзельніц сталі шасцінкамі адзінага цэлага ў полымі вечнага агню. І вось наступае самы ўрачысты момант – марш-парад спартакіяды школьнікаў саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. На працягу цэлага
цэлага спартыўнага тыдня удзельнікі спаборніцтваў будуць дэманстраваць спартыўны азарт, сілу, спрыт, здаровую канкурэнцыю і чэсную барацьбу. У нас практически в каждом районе существуют детско-юношеские спортивные школы, что дает возможность, или же филиалы детских юношеских спортивных школ. И, в общем-то, у ребят возможности есть заниматься. А такие любительские мероприятия, как «Золотая шайба», «Кожаный мяч», как вот спартакиада союзного государства, она позволяет тренерам увидеть этих ребят, увидеть этих звездочек в будущем, ну и, конечно, пригласить в спортивные секции. Пачатак спартыўных грандыёзных падзей застанецца адлюстраваным на сумесным фота на добрую памяць. Алімпійскія чэмпіёны Антаніна Кошаль і Владзімір Камінскі пажадалі юным спартсменам пабольш трохачковых кідкоў на баскетбольных пляцоўках, удалых гульняў за тэнісными сталамі і лёгкай вады у маладзечанских бассейнах. Пусть им повезет, пусть они соревнуются, пусть они радуются сегодня. Мирного неба и больше встреч таких с молодежью с нашей. Сімвалічным марш-парадам прайшлі ўдзельнікі спартакіяды з парка на цэнтральную плошчу горада да фантана са скульптурнай кампазіцыяй «Папараць кветкі». Сімвалічны шлях звязаў нябачнай ніткай пакаленні гераічных продкаў і сучасную моладзь, святую памяць і юнацкія мары, якія абавязкова збудуцца ў свой час. Алла Маркелова, Алексей Андраевскі, МКТВ. Теплое сухое надвор'е чакаецца ў бліжэйшыя 2 дні. Надвор'е прынёс антыцыклон. Сіноптыкі абяцаюць, будзе цёпла, пераважна без ападкаў. А вось у канцы тыдня кароткачасовыя дажджы. Падрабязна пра надвор'е ў маладзечня адразу пасля рэкламы.